На гэтым тыдні ў Киеве адбылася падзея, якая выклікала асаблівую ярасць у Александра Лукашэнкі і Владзіміра Пуціна. У сталіцы Украіны сустрэліся два галоўныя ворагі абодвух дыктатараў – Владзімір Зеленскі і Святлана Ціханаўская, якая прыбыла з першым афіцыйным візітам. Рызыкі падчас гэтай паездкі былі каласальнымі. Крэмль мог паспрабаваць накрыць балістыкай месца сустрэчы. Варожыя спецслужбы маглі запеленгаваць сігналы тэлефонаў дэлегацыі і адсачыць яе маршрут лічбова. Існавала пагроза, што шпіёны падбяруцца блізка, паспрабуюць атруціць ежу і ваду, або зладзяць правакацыю ў натоўпе. Нарэшце, у крытычны момант магла цалкам знікнуць сувязь. Аднак нічога з гэтага не здарылася дзякуючы беспрэцэдэнтным мерам. Узровень бяспекі для беларускай дэлегацыі быў выстаўлены па самай вышэйшай планцы, як для кіраўнікоў дзяржаў. Ахову забяспечвала ўпраўленне дзяржаўнай аховы ўкраіны. Тая самая структура, якая суправаджае прэзідэнтаў і якая, да слова, раней ахоўвала прынца Гары падчас яго візіту ў Кіеў. Дзякуючы прафесіяналізму ўкраінскага боку, які цалкам узяў на сябе лагістыку і бяспеку, гістарычны візіт прайшоў ідэальна. Кіеў яшчэ раз даказаў, што здольны гарантаваць поўную абарону сваім гасцям нават у самых экстрэмальных умовах вайны. Украінскі бок падрыхтаваў добрыя пратаколы, бо ён разумее, як працаваць з цягнікамі, з чыгункай. Але спадарня Святлана вярталася ўсё ж на аўта, я так разумею, на машыне вярталася, а ехалі туды на чыгункі. Таксама быў мараторый на публікацыі. Нельга было ні журналістам, ні вам з дэлегацыі пісаць, казаць, дзе вы знаходзіцеся. І нават у той жа дзень нельзя было ці праз некалькі гадзінаў. Якія яшчэ захады бяспекі выкарыстоўваліся, каб не нашкодзіць ні украінскай уладзе і нашай дэлегацыі? І каб ніхто спінгаваць не змог, зразумела, таксама нумар тэлефона. Ну, насамрэч і туды і назад перамяшчаліся на цягніку. Гэта ўжо на машыне па тэрыторыі Польшчы. Але звычайна цягнік это найбольш хуткі, эфектыўны, бяспечны транспарт, і калі едуць спецыяльныя дэлегацыі дзяржаўнага ўзроўня, тады арганізоўваецца спецыяльны цягнік, якога няма ў раскладзе, які падстройваецца пад пытанне бяспекі, каб хутка даставіць лідараў у Кіеў ці ў той горад, куды яны едуць. Нельга публікаваць фотаздымкі ці інфармацыю з месца, пакуль мерапрыемства адбываецца. Таму што ёсць асобныя віды зброі, якія могуць хутка далятаць да пэўных аб'ектаў, плюс ўсё роўна нельга выключаць дыверсіі, правакацыі з боку расійскай агентуры. І таму, як правіла, толькі калі заканчваецца мерапрыемства, людзі перамяшчаюцца з аб'екта, з пэўнай кропкі, толькі тады інфармацыя публікуецца. Частка мерапрыемства адбывалася ў падземных укрыццях. Напрыклад, там канферэнцыя, дзе Зеленскі пажартаваў пра Ціханаўскую, яна, у прынцыпе, адбывалася пад зямлёй. Таму там больш бяспечна, у прынцыпе. І нават калі б расейцы ведалі, што яна адбываецца, там будзе Ціханаўская, то нават выкарыстанне зброі не гарантуе поспеху для Расіі. Ёсць патрабаванне рэагаваць на трывогу, таму што ёсць розныя віды атак, ёсць калі дроны ляцяць масавыя, невядома дзе яны прызямляцца, ёсць балістыка, якія ляцяць больш хутка і якія наносяць больш моцны ўрон. Ёсць па бяспецы фотаздымкі самыя важныя, нельга публікаваць, якія дазваляюць лакалізаваць месца. Ну і я ў цэлым паінструктаваў дэлегацыю, калі мы былі ў цягніку, каб слухаліся службу бяспекі, якая суправаджала нас увесь час, не адрываліся ад дэлегацыі, таму што пакуль ты ў дэлегацыі, пакуль ты побач, тады ёсць гарантыя, што цябе абароняць. Калі людзі пачынаюць разбягацца па сваіх справах, па-першае, это незручна для працы дэлегацыі потым усіх сабраць, калі вялікая група людзей. Ну а па-другое, і абараніць ці нешта падказаць. Дарэчы, я пачула ў сюжэце нашага журналіста, што ахова і вось гэтая такая дэлегацыя працавала з тымі спецыялістамі, якія працавалі з брытанскім прынцам, якія ахоўвалі брытанскага прынца, так? Гэта было так? Адзін з агентаў, афіцэраў, якія працавалі ў ахове, ён так распавядаў, што ахоўваў прынца, але ён дзясяткі іншых лідараў таксама ахоўваў. Проста я думаю, што прынц яму запомніўся асабліва моцна. Хай Святлана Ціханаўская таксама. А вось беларуская прапаганда, напрыклад, пачала распавядаць адразу сваёй пастве, што Святлана Ціханаўская ледзь амаль не навела ракеты на Зеленскага. Ці правяралі вас на жучкі, чыпы, нешта такое?
Не правяралі. Звычайна афіцыйныя дэлегацыі не правяраюць, таму Мгм. што яны ўсе верыфікаваныя загадзя. Калі мы рухаемся, мы дасылаем загадзя інфармацыю, хто будзе перамяшчацца, і гэтая верыфікацыя адбываецца да ўезду ў Кіеў. Нас правяралі на радыяцыю пасля Чарнобыля. Вось гэта была Ага. праверка, калі табе датчыкамі мералі рукі, ногі, ўсё твоё як бы адзенне, колькі ты на сабе гэтай радыяцыі з Чарнобыля і Прыпяці вывез. Але гэта Мгм. была адзіная такая фізічная праверка. Ну і на ўваходзе ў масавыя мерапрыемствы. Мгм. Таксама ёсць праверка в аэропартах на метал, што ты праносіш. Канешне, там зброю нельга нікому насіць, і вельмі адчувальна ўкраінцы ставяцца там, дзе афіцыйныя дэлегацыі сустракаюцца, каб там не было ніякіх пагрозаў. У Святланы быў выступ публічны таксама перад аўдыторыяй вялікай палітычнай у Кіеве. Ці адрозніваецца гэта? Ці, я не ведаю, патрэбны быў у Кіеве там бронежылет, таксама дадатковая ахова, ну, у параўнанні з еўрапейскімі ці амерыканскімі візітамі, таму што гэта ваенная ўсё ж такі тэрыторыя. Там ну, нам безумоўна не давалі. У прынцыпе, ведаеце, бяспекавыя пытанні трэба акуратна там у публічнай прасторы Мгм. абмяркоўваць. Ясна, што ўся ахова яна мае ўсе неабходныя сродкі для абароны, для бяспекі, і там бронекамізэлькі яны заўжды ў машынах падчас любога візіта. То бок гэта Мгм. такая мера небяспекі, якая павінна быць напагатове, калі сітуацыя будзе пагаршацца ці нейкая сітуацыя. І гэта не толькі ва ўкраіне, гэта паўсюль. Але у цэлым ну, не было такой адчування пагрозы. Кіеў днём ён такі вельмі бяспечны. Но я зараз зноў, мяне ўжо другі візіт за тыдзень ва ўкраіну. Я зараз у Мгм. Адэсе на бяспекавым форуме. Мгм. Выходжу на сувязь. Вось. І да, і тут, безумоўна, адрозніваецца, калі ты ездзіш з дзяржаўнай дэлегацыяй, як мы ездзілі з Святланай Ціханаўскай. Іншая рэч, калі ты ездзіш абы індывідуальна як удзельнік форуму. Бяспекі таксама шмат, і трошкі іншая спецыфіка, іншыя захады. І адна рэч, калі гэта дэлегацыя, і там усё арганізавана, іншая, калі індывідуальна, ты, безумоўна, больш часу траціш на бяспеку, але ў прынцыпе пагрозы тыя самыя.